Изи Харик, פון ציקל אין דײַנע הײַזלעך. אַווגוסט, איך בין אין שטעטעלע געקומען, איז אַווגוסט קיל און דורכזיכטיק און בלוי. צו אָוונט רויכערט זיך אַ שמייכלענדיקער אומעט, און פֿאַר טאָג גייט אויף דאָס שטעטעלע אין טוי. ס'איז לופֿטיק גרינג אין זומערדיקן נעפּל. פֿון הייכן ווייט מיט וואַרעמקייט און ליכט. ס'שמעקט די לופֿט מיט ווײַניק קלאָרע עפּל, אין האַרצן ווערט אויך ווײַניק און געדיכט. איך האָב ניט לאַנג געשאָלטן און געפֿלוכט דיך, ליגסטו איצטער, שטעטעלע, פֿאַרשטילט. גיי איך אַרום אין רויך פֿון צוויט און פֿרוכטן, און אַווגוסט ליגט דאָ דורכזיכטיק און קיל. Изи Харик з цыклу «У тваіх хацінках». У роднае мястэчка я прыехаў у жніўні прахалодным ясным днём. Увечары клубіўся сум па стрэхах, пёк ранак росным ледзяным агнём. Ішлося лёгка па туманах белых, цяплом утульным ветрык абвяваў. І хмельны водар яблыкаў даспелых душы свой хмель вясёлы аддаваў. Мястэчка, бэсціў я ж цябе нядаўна, а ты мне не шкадуеш дабрыні. Сярод пладоў і квеціні так слаўна душы у тваёй празрыстай цішыні. Пераклаў з ідыша Фелікс Баторын у 2025 годзе, праз 100 гадоў пасля таго, як студэнт Харык стварыў свой верш. Чытаў Вольф.